Хайді, дівчинка Альпаў. Вітер свіща, а чому? Так здалеку чую гук його. Ну а воблички чому? Бо чекають з позірку мойгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені кідриких великих гор. Ла-ла-ла, Бабулина хата. Настала раніца пасля візіту Пітера. Добрый день, дядуля! Добрый день, Йозеф! Добрый день! Добрый день. Сёння ты рано устала. Просто я вельмі боялася спазніцца. Ты куды сабралася? У госці да Пітера. Яго бабуля мяне запрасіла. На вуліцы надта мяце. Сёння не атрымаецца. Хайді паслухалася і вырашыла адкласці паход на іншы дзень. Але думка пра тое, каб наведаць бабулю, не выходзіла з ейнай галавы. Калі ўжо бабуля яе запрасіла, то Хайді проста абавязана прыйсці. Дядуля, мне трэба пайсці. Бабуля чакае. Там усё яшчэ мяце. Снег перастаў падаць толькі праз 5 дзён. Надвор'е цалкам перамянілася. Сёння можна ісці. Дядуля, сёння можна пайсці, так? Бабуля ўжо колькі дзён мяне чакае. Хайді, сёння таксама нельга. Снег не падае, а дзень вельмі прыгожы. Там ціша. Снег не падае, але ён такі глыбокі, што нам па ім не прайсці, па вушы правалімся. Я паела. Добра, тады збіраемся. Куды збіраемся? У госці да Пітера. За ноч снег паспеў замерзнуць. Думаю, цяпер можна ісці. Праўда, можна ісці?
Божа, дядуля! Что такое? Гляди, яліны ўбраліся ў срэбра ды золата. А гэта што? Гэта сані. Сані? Так. Мы паедзем на іх. Так будзе хутчэй за ўсё. Праўда? Давай, залазь. Ага. Табе не холодна? Не, усё добра. Трымайся моцна, каб не ўпала, зразумела? Добра. Тады наперад. Едзьма! Так хутка, мы амаль што ляцім. І гэта дом Пітера? Так, яго. Вяртайся назад да таго, як настане цемра. А ты са мной не пойдзеш? Ты мяне зразумела? Так. Гэта ты, Брыгіта? Не, я Хайді. Добрый дзень, бабуля. Я нарэшце прыйшла. Думаеш, я залішне цягнула? Гэта ты жывеш з дзядзькам Альмам? Ты маленькая Хайді? А? Так, правильно, я Хайді. О, матка боска, твои ручки такие тепленькие. Бабуля, трэба хутчэй адрамантаваць аканіцы. Шыба можа разбіцца. Трэба, але... Хайді, я так рада, што ты прыйшла. Але, бабуля, паглядзі, як яны стукаюцца. Так, так. Толькі я не змагу ўбачыць. Не зможаш? Не. Але я іх чую. Я чую не толькі аканіцы. Калі дзьме вецер, у гэтым доме ўсё скрыпіць і грукоча. Я не ведаю, прынёс ён снег альбо дождж, але я добра яго чую. Часамі, уночы, сэрца пачынае так моцна і часта тахкаць. Я баюся, што хата зараз зусім разваліцца. І ўсіх нас заваліць на смерць. Але, бабуля, чаму ты не бачыш зламанай аканіцы? Глядзі, яна зноў стукае. Ау, але я не толькі гэтай аканіцы не бачу. Я не бачу нічога.
Тады я яшчэ больш расчыню аканіцы, і ты зможаш бачыць, так? Не, і так я нічога не ўбачу. Разумееш, ужо ніхто не здольны вярнуць мне святло. Але калі ты выйдзеш на вуліцу на белы снег, тады ты ўбачыш святло, праўда? Хадзем са мной, бабуля! Хутчэй, бабуля, хадзем! О, якое ты добрае дзіця! Але мне лепш застацца тут. Не кажы такога! Хадзем са мной! Усё добра, Хайдзі, гэта будзе марна. Мае вочы ўжо ніколі не будуць бачыць, а? Што снег, што сонечныя промні, для мяне ўсё ў цемры. Але... Значыць, летам, калі вернецца сонейка, калі яно будзе развітвацца з горамі на ноч і ператворыць іх у полымя, і расквітнее мноства жоўтых кветак, тады ты ўбачыш, і для цябе стане светла і прыгожа, праўда? Дзякуй табе, Хайдзі. Але я больш не ўбачу ані палымяных гор, ані жоўтых кветак. Гэты змрочны свет ужо ніколі не прынясе мне святла. Хайдзі. Хайдзі. Хіба няма нікога, хто можа паказаць табе святло? Няўжо нікога? Зусім нікога? Няма. Усё добра, Хайдзі. Не трэба праз гэта плакаць. Ты нават не ўяўляеш, як для таго, хто ўжо не можа бачыць, радасна чуць добрае слоўца. Годзе плакаць, лепей раскажы мне пра сябе. Хайдзі плача вельмі рэдка і мала. Але гэтым разам яна проста не магла спыніцца. Хайдзі. Пачакай, бабуля, я пра ўсё раскажу дзядулю. Ён дакладна зможа вярнуць табе святло. Ён паправіць аканіцу і зробіць, каб хата не развальвалася. Дзядуля можа адрамантаваць і паправіць усё. Дзякуй табе, Хайдзі. Ты сапраўды добрае дзіця. Гэта ты, Брыгіта? Так, заходзь хутчэй у дом. Тут Хайдзі, унучка дзядзькі Альма. Добры дзень, цётачка! Як выглядае дзяўчынка, Брыгіта? Раскажы мне, калі ласка. Дай паглядзець. Вельмі нагадвае сваю маці Адэльхайд, але цёмныя вочы і курчавыя валасы, як у бацькі. А ейны бацька Тобіяс быў проста копія дзядзькі Альма. Яна ўзяла пароўну ад абодвух бакоў. Вось як. Але я так рада, што ты прыйшла да мяне. Небяспечна спускацца па снезе? Не, я спускалася на санях з дзядулем. О, няўжо праўда? Гэта дзядзька Альм прывёз цябе да нас? Праўда, на санях. Мы ляцелі бы птушачкі. Так хутка. Быць не можа. Дзяўчынка нешта блытае. Цяжка паверыць, што дзядзька Альм стаў такі прыязны. Але гэта праўда. Дзядуля прывёз мяне сюды на санях. Тады атрымліваецца, што і Пітер казаў праўду. Пітер казаў. Так, ён казаў, што дзядзька Альм вельмі цябе любіць. Так, любіць.
Але гэта гучала як небыліца. Нам было складана ў гэта паверыць. Ды хто б ва ўсёй вёсцы ў такое паверыў? Ох! Ну, Хайді, што ты там робіш высока ў горах? А Пітер не расказваў? А, ён ніколі нічога не расказвае. А я ўсё раскажу. Хайді пачала расказваць пра сваё жыццё разам з дзядулем з моманту, як яна толькі прыехала ў горы, а таксама пра тое, як яны жывуць цяпер зімою. Дзядуля можа зрабіць усё на свеце. Ён высякае з дрэва крэслы і табурэты, быццам чарамі, і робіць мне цацкі. Ты чула гэта, Брыгіта? Так, чула. Толькі падумаць, што дзядзька Альм стаў такі лагодны. Толькі падумаць. Вы ўвесь час адно гэта і паўтараеце. Я дома! З вяртаннем, Пітер! Хайді, ты прыйшла! Ты што? Так хутка вярнуўся, Пітер. А дзе ты быў? У школе. Я і не заўважыла, як праляцеў час. У гэту пару дзень такі кароткі. О, слухай, як там у цябе з чытаннем, Пітер? Усё як і было. О, вось як. Пітер, у лютым табе ўжо споўніцца 12 гадоў. Я так спадзявалася на іншы адказ да гэтага часу. А што ты хацела ад яго пачуць, бабуля? Што ён, нарэшце, навучыўся і зможа мне штосьці пачытаць. Там, на паліцы, ляжыць стары малітоўнік, а ў ім запісана столькі цудоўных песень. Я не чула іх ужо так даўно. І паспела зусім забыць словы. Я спадзявалася, што Пітер будзе старанна вучыцца і зможа чытаць мне гэтыя песні час ад часу. Але Пітер чытае вельмі кепска і не здольны прачытаць мне песню. Гэта твоя кніга надта складаная. Вось так. Што такое, Хайді? Не засталося чаго нам расказаць? Мне трэба вяртацца. Я абяцала дзядулю вярнуцца да таго, як сцямнее. Вох, ужо так позна? А я нават і не заўважыла, як хутка праляцеў час. Хайді, а ты яшчэ прыйдзеш? Так, абавязкова. Дабранач, бабуля. Будзе нядобра, калі я зараз не пайду. Спадзяюся, ты хутка зноў прыйдзеш. Так. Пачакай, Хайді. Што такое, бабуля? У цябе ёсць з сабою шаль? Не, няма. Пітер, дай яго Хайді. Не хвалюйся, бабуля. Наўрад ці я замерзну. Хайді! Пітер, правядзі Хайді і прасачы, каб яна не ўпала. Добра. Дзякуй, бабуля. Да пабачэння! Асцеражней там! Дзядуля! Малайчына, Хайді. Слова датрымала. Так, Пітер! Вярні гэта бабулі. Ага. Яшчэ ўбачымся, генерал. Бывайце! Бывай! Бывайце! Бывайце! Мама! Уяўляеш, дзядзька Альм прыйшоў забраць дзяўчынку. Прыйшоў дзядзька Альм? Так! Ды няўжо? Ох, як жа добра, што ён такі лагодны да Хайді.
Праўда? А я вам пра што заўсёды казаў? Так і аказалася. Праўда, мама? Ці прыйдзе яна да мяне яшчэ? Цяпер і я маю чаго чакаць у гэтым свеце. Ведаеш што, дзядуля? А? Што? Заўтра мы павінны ўзяць малаток з цвікамі, каб адрамантаваць бабулі аканіцу. Чаго? Але там яшчэ шмат чаго трэба адрамантаваць па ўсім доме. Павінны, кажаш? Каму гэта мы павінны? І хто цябе пра гэта папрасіў? Ніхто не папрасіў. Я сама хацела папрасіць. Ты ж можаш зрабіць усё, так? Давай вернемся заўтра. Вось яно і настала. Зараз дом абваліцца на нас. О! Добры дзень, бабуля! Хайдзі! Што такое, бабуля? Хайдзі, гэта канец. Зараз усё рухне, як я і баялася. Бабуля, не пужайся ты так. Гэта дзядуля так гучна стукае па цвіках. Што? Дзядзька Альм? Але чаму ён тут? Ты забыла? Я учора паабяцала, што мы вернемся дапамагчы. Хайдзі! Брыгіта! Можа, так сталася, што божачка пра нас не забыўся? Можа. О, цяпер і я сама чую, што гэта сапраўды толькі гукат малатка. Брыгіта, калі ласка, папрасі дзядзьку Альма зайсці да нас на хвіліну, каб я магла падзякаваць. Добра. Добры дзень, дзядзька Альм. Мы мусім падзякаваць вам за вашу ласкавую дапамогу. Мама таксама хоча вам падзякаваць за гэта. Таму прашу вас. Досыць ужо, я зразумеў. Я і так ведаю, што вы пра мяне думаеце. Можаце не расказваць. Хочаце пераканацца ў тым, які я паскудны? Вяртайцеся. Добра. Такі адказ быў цалкам у характары дзядзькі Альма, і Брыгіта гэта ведала. Тым днём дзядуля прайшоўся па ўсёй хаце разам з дахам і адрамантаваў усё, што было зламана. Да пабачэння! Для бабулі, з якой даўно не здаралася нічога добрага і прыемнага, то быў найшчаслівейшы дзень. Хоць бачыць яна так і не магла, залаты сонечны заход над горамі цяпер ззяў проста у ейным сэрцы. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі. Сунься і сачы, глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць. Пара казлянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы, глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць.
la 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 la